Добрый день! Сегодня 20 снежня и мы пачынаем агляд найбольш адметных за мінулы тыдзень навінаў на Аршаншчыне. Копаць будуць зноў паляпшаць, як мінімум трэці раз за часамі Лукашэнкі. Трагічная аварыя на горадскай дарозе, загінулі падлеткі. Выйшаў кінафільм па матывах раману Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». Гэтыя ды іншыя навіны ў сённяшнім выпуску. На гэтым тыдні заўважнымі сталі капрызы надвор'я. Некалькі дзён у рэгіёне былі слізкія дарогі. Гэта прывяло да цэлага шэрагу аварыяў. Самая трагічная з іх здарылася недалёка ад вёскі Стаўры на горадскай дарозе. Афіцыйная версія ДАІ гаворыць, што 14 снежня 20гадовы кіроўца на закругленні дарогі не справіўся з кіраваннем. Машына вылецела з шашы і ўрэзалася ў дрэва. Адразу ж на месцы загінулі дзве дзяўчынкі 14 і 17 гадоў. Яшчэ 3 чалавекі, 38гадовая жанчына, кіроўца і 16гадовая дзяўчынка трапілі ў лекарню з траўмамі. Пазней выявілася, што 4 удзельнікаў аварыі былі адной сям'ёй. Толькі 16гадовая пацярпелая была сяброўкай сям'і. 38гадовая маці сямейства, а кіроўца і дзве загінулыя дзяўчынкі прыходзіліся адно аднаму братамі і сёстрамі. На жаль, гэта не адзіная аварыя на гэтым тыдні. 16 снежня каля 9 раніцы на аўтобусным прыпынку «Усходняя» сутыкнуліся 2 маршрутныя таксі. Прычына ў слізкай дарозе, з-за чаго кіроўца маршруту нумар 16 не здолеў своечасова спыніць мікрааўтобус. 17 снежня вечарам аварыя адбылася на вуліцы Леніна каля Лядовага палацу. Адзін аўтамабіль паехаў на зялёнае святло на паварот, а другі рызыкнуў праскочыць па простай. Момант аварыі трапіў на відэа, якое можна паглядзець на нашым канале. Раніцай 19 снежня на новай віцебскай трасе сутыкнуліся легкавы аўтамабіль і невялікі грузавік. На момант запісу гэтага відэа мы не валодаем падрабязнасцямі гэтага здарэння, але падобна у аварыі ёсць пацярпелыя. Не абышлося на тыдні без пажараў. Самы значны адбыўся ў рабочым інтэрнаце на вуліцы Сяліцкага ў першай палове дня 13 снежня. Пажарныя выехалі на паведамленне аб задымленні і выратавалі 68гадовую жанчыну. Гэта ў ейным пакоі пачаўся пажар. Жанчына паспела надыхацца дымам і таму была перададзеная работнікам хуткай дапамогі. Але эвакуяваць давялося ўсіх, хто ў гэты момант быў у будынку. Агулам 17 чалавек, сярод якіх 4 дзяцей. Другі пажар адбыўся вечарам 16 снежня каля 21:20 на вуліцы Леніна ў будынку, дзе размешчаная крама гандлёвай сеткі «Санта». Пажар адбыўся ў кватэры на 4-м паверсе будынку. Па нашай інфармацыі, у гэтым пажары ніхто не пацярпеў. Важная культурніцкая навіна мела месца на мінулых выходных. У пракат выйшаў фільм «Чорны замак», зняты паводле раману нашага земляка Владзіміра Караткевіча «Чорны замак Альшанскі». Варта мець на ўвазе, што фільм не поўная экранізацыя раману, а сучасная інтэрпрэтацыя старой гісторыі. Галоўны герой фільму, ролю якога выканаў расійскі актор Яўген Шварц, з'яўляецца ўладальнікам антыкварнай крамы, што, вядома, у часы арыгінальнага раману Караткевіча было немагчымым. Але аўтары вырашылі амаладзіць і зрабіць больш сучасным сюжэт беларускага класіка. У беларускім патрыятычным асяроддзі карціна выклікала спрэчкі наконт удзелу ў пастаноўцы расійскіх актораў. Хоць логіка ў гэтым ёсць. Фільм зняты супольнымі намаганнямі Беларусфільму і расійскай кампаніі New Art Cinema Production. Стужка здымалася на расійскія грошы, таму і на расійскай мове. Чакаецца, што акупіцца фільм за кошт паказаў у расійскім пракаце. Будзем сачыць за гэтым. У Беларусі фільм ужо можна назваць папулярным. У кінатэатры людзі пайшлі масава, што яшчэ раз падкрэслівае актуальнасць творчасці Владзіміра Караткевіча, нават праз 40 гадоў па смерці аўтара. Жывасць ідэі ў пісьменніка падкрэслівае тое, што ў гэтыя ж дні частка стваральнікаў новай оперы «Дзікае паляванне караля Стаха» адправілася на гастролі па Польшчы. Там, вядома ж, на беларускай мове. Аўтарам вершаваных тэкстаў да оперы стаў паэт Андрэй Хадановіч. Пасля паспяховай прэм'еры оперы на брытанскай сцэне аўтары вырашылі выдаць тэксты твору на паперы. Так з'явілася кніга вершаў, якая таксама стала інтэрпрэтацыяй класічнага тэксту Караткевіча. Разам з Хадановічам у турне адправіліся украінская оперная спявачка Ірына Жытынская і аўтарка музыкі Вольга Падгайская. Копаць ужо другі тыдзень прымае гасцей, але гаворка не пра фестываль, які праходзіць улетку ў суседняй Александрыі, а пра чыноўнікаў, якія ўжо трэці раз спрабуюць выратаваць мястэчка. У малую радзіму Лукашэнкі грошы пачалі ўліваць амаль адразу пасля таго, як Лукашенка прыйшоў да ўлады. Гэта было яшчэ ў далёкім 1994-м. Тут адчынілі некаторыя прадпрыемствы, кавярні, нават хлебапякарню ды дом рамёстваў. Але літаральна за дзесяцігоддзе прадпрыемствы, якія былі дзяржаўнымі, пазачыняліся, як і кавярні.
а колькасць насельніцтва стала змяншацца. У 2017 годзе ў Копысь зноў уклалі рэсурсы, абяцаючы, што мястэчка стане ўзорным для ўсіх рэгіёнаў краіны. Тады чакалася, што на ўзор Копысі у кожнай вобласці будуць створаныя па 2 настолькі ж паспяховыя населеныя пункты. Але зноў не атрымалася. У лістападзе 2023 года ў рэдакцыі некалькіх СМІ трапіў ліст мясцовага жыхара пра кепскі стан Копысі. У ім ён апавядаў пра слабую інфраструктуру, яшчэ большае змяншэнне насельніцтва ды іншыя нягоды. Спачатку чыноўнікі адрэагавалі на гэты ліст шэрагам артыкулаў пра тое, што зроблена шмат і не ўсё настолькі кепска. Відавочна ліст і падштурхнуў чыноўнікаў да дзейнасці. Сёлета тут аднавіў працу сырзавод. На гэты раз ім занялося не дзяржаўнае, а прыватнае прадпрыемства, што, імаверна, дае больш шансаў на поспех. Пачаліся размовы пра аднаўленне працы хлебапякарні і стварэнне паромнай пераправы цераз Дняпро, праект якой цяпер на стадыі грамадскага абмеркавання. А гэтым разам у Копысь прыехала набліжаная да Лукашэнкі Наталля Качанова. Чыноўніца зноў прамаўляла пра важнасць малых населеных пунктаў, пра аднаўленне беларускіх мястэчак, але пакуль не бачна, каб ва ўладаў былі рэальныя інструменты па падтрымцы жыцця ў малых населеных пунктах. Яны не даюць рады нават у буйных гарадах, дзе адток насельніцтва не такі відавочны. Копысь жа зноў з'явілася ў інфармацыйным полі толькі таму, што гэта малая радзіма Лукашэнкі, але агулам такіх мястэчак па краіне сотні, і падняць іх адразу ўлады не могуць. Будзем спадзявацца, што хоць у Копысі, хоць з трэцяга разу нешта атрымаецца, і мястэчка не здэградуе да маланаселенай вёскі. Не ўдаецца кіраўніцтву давесці да ладу і Дуброўну. Невядома, што адпудзіла людзей ад куплі будынку былога бернардынскага кляштара ў цэнтры мястэчка, высокая стартавая цана лоту ці сумны досвед пакупнікоў іншых гістарычных аб'ектаў, у якіх хутка забіралі маёмасць. Але першыя таргі так ці іначай праваліліся. Улады прызначылі другія, прычым стартавую цану знізілі ажно ўдвая, да 185 500 рублёў. Неўзабаве даведаемся, ці знайшоўся пакупнік на дубровінскую славутасць. А калі вы хочаце мацней дакрануцца да гісторыі нашага краю, раім вам паглядзець відэа нашага праекту «Гэты дзень у гісторыі». Толькі за апошні месяц на ім выйшлі ролікі пра Аршанскае Евангелле, каралеву Бону Сфорцу, Аршанскую ратушу і краязнаўцу Данілу Васілеўскага. Даследуем гісторыю Аршаншчыны разам. З навінамі на гэтым тыдні ў нас усё. Больш падзей, пра якія мы не паспелі расказаць у выпуску, чытайце на старонцы orsha.eu і ў нашых сацыяльных сетках. Калі для вас гэта бяспечна, просім паставіць гэтаму відэа падабайку ды падпісацца на наш канал. Гэта вельмі важна для распаўсюду незалежнай інфармацыі. Развівайма нацыянальны беларускі абсяг Ютубу. Сустрэнемся пасля калядаў. Міру і цеплыні ў вашыя дамы. Заставайцеся з Orsha.eu.